Кветкі паўночнай сталіцы, аксамітки і цэнерары, гацані, петуніі і бягоніі. Больш за мільён кветак сёлета ўпрыгожаць Віцебск. Каля двух дзясяткаў відаў і каля сотні гатункаў раслін. Пакуль на гарадскіх вуліцах яшчэ растае снег, у цяпліцах віцебскага зелянбуда плюс 24. І ўсе ўмовы для развіцця рассады. Тут з клопатам і любоўю з кветкамі працуюць 15 майстроў. Зараз пікіраваны ўжо больш за 250 тысяч раслін. Высадка ў адкрыты грунт пачнецца ў красавіку з надыходам цяпла. Высаджваюць і даглядаюць расліны на віцебскіх вуліцах усяго 50 майстроў. Спецыялісты распрацоўваюць эксклюзіўны дызайн кветнікаў, якія ацэняць і жыхары горада, і госці фестывальнай сталіцы. Высадка цветов в этом году, как и, наверное, в прошлые годы, начнется в пределах с конца апреля. В предыдущие годы мы садили, в прошлом году, по памяти, помню, 965 тысяч цветов, в этом году будет более миллиона. Где-то планируем на 1 100 000 – 1 150 000 цветов. Это будет порядка 20 видов, это будут разноцветные, красные, желтые, вообще все всякие прекрасные цветы. Значит, считаю, что город Витебск, наверное, самый красивый город. Да вясновага свята ў Віцебску вырасцілі больш за 40 тысяч тюльпанаў і руж. Зараз спецыялісты па азеляненні карпатліва працуюць над увасабленнем эскізаў гарадскіх зялёных астраўкоў. Кветкавы сімвал года міру і стварэння плануюць аформіць да фестывалю мастацтва ў славянскі базар у Віцебску. Вялікі каляровы кветнік упрыгожыць прастору каля летняга амфітэатра.